Вітаю, шановныя сябры. Сёння у нас 5-я сустрэча, і якая будзе прысвечана такому цікаваму перыяду, незвычайнаму перыяду ў гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Гэта перыяд ад Крэўскай уніі да бітвы пад Воршай. Пачнём з такога вельмі цікавага, вельмі важнага акту, які адбыўся ў Крэве 14 жніўня 1385 году. Менавіта ў гэты дзень сабралася вялікая дэлегацыя з Польшчы, з Кракава, і наехалі 2 тыдні сюды ў Вялікае княства Літоўскага, каб прыехаць і сустрэцца з вялікім князем Ягайлам. Ягайла на той момант быў ужо 7 гадоў кіраўніком Вялікага княства Літоўскага. Ён перажыў першую грамадзянскую вайну. Ён зрабіў Крэўскі замак такой турмой палітычнай, дзе былі зняволены вялікі князь Кейстут, зняволены і забіты, і вялікі князь Вітаўт, якому ўдалося ўцячы. І вось менавіта ў гэту палітычную турму ён запрасіў дэлегацыю з Польшчы, што вельмі важным такім аспектам з'яўляецца для разумення будучых адносінаў паміж каралеўствам польскім і вялікім княствам літоўскім. Дык вось у гэты замак абарончага тыпу, які быў адной з рэзідэнцыяў Ягайлы, прыязджае вялікая дэлегацыя кіраўніцтва Польшчы. На той момант Польшчай кіравала, фармальна кіравала малалетняя каралева Ядвіга. Яна была дачкой венгерскага караля і адначасова каралевай польскай. Мэтай польскай дэлегацыі быў шлюб 40-гадовага Ягайлы і 12-гадовай Ядвігі і заключэнне персанальнай уніі паміж каралеўствам польскім і вялікім княствам літоўскім. Перад гэтым адбыліся вельмі цікавыя падзеі. Ягайла шукаў саюзу з Масквой. Ён нават хацеў узяць за жонку дачку маскоўскага князя Дмітрія Івановича, Соф'ю. І перамовы з Масквой вяліся на працягу 2 гадоў. Гэтаму спрыялі такія добрыя адносіны паміж маскоўскім князем і князем Андрэем Альгердавічам Полацкім і Дмітрыем Альгердавічам Бранскім. Ягайла арыентаваўся на ўсход, і цэлыя 2 гады ішлі перамовы, каб нейкім чынам заключыць дамову з маскоўскім княствам. Але маскоўскае княства само на той момант яно было васалам Залатой Арды, васалам татарскага княства. І ў гэтым сэнсе, канешне, саюз з Масквой ён быў не даспадобы эліце Вялікага княства Літоўскага. Таму ўжо ў 1384 годзе адбылася пераарыентацыя Ягайлы на перамовы з Польшчай. Тым больш, што палякі самі шукалі саюзу з Вялікім княствам Літоўскім, які патрэбен быў ім для таго, каб змагацца з Тэўтонскім ордэнам. Тэўтонскі ордэн, які ў 13 стагоддзі сур'ёзна ўгрунтаваўся на польскіх землях, быў адначасова ворагам і княства, і кароны. І ў гэтым сэнсе агульны вораг аб'ядноўваў гэтыя 2 дзяржавы. Плюс да таго, Ягайла імкнуўся быць усё ж валадаром заходняга тыпу. Ён імкнуўся увайсці ў шэраг еўрапейскіх манархаў, як яго продак Міндоўг, які ў 1253 годзе атрымаў карону з рук папы рымскага. У гэтым сэнсе была пэўная такая традыцыя. І традыцыя адносінаў з мазавецкім княствам вялікага князя Гедзіміна, і традыцыя Віценя, і, канешне, безумоўна, імкненне самога Ягайлы. Такім чынам, саюз быў заключаны. 14 жніўня 1385 году быў падпісаны акт Крэўскай уніі. Вельмі цікавы момант, што на сённяшні момант мы не маем арыгіналу гэтага акту. Мы не ведаем дакладна, што там было прапісана, але мы ведаем, што Ягайла пасля гэтага ён ажаніўся з Ядвігай. Цікавы такі быў эпізод, што сама Ядвіга доўгі час не пагаджалася на гэта замуства, таму што яна была заручаная з Вільгельмам Аўстрыйскім. І нават быў такі план, каб яна выйшла за яго замуж раней, чым прыедуць паслы Ягайлы ці сваты Ягайлы, каб яе сватаць. Але гэта такая яе задума не ўдалася, і паколькі каралева нявольная выходзіць замуж за каго хоча, яе угаварылі выходзіць замуж за Ягайлу, які на той момант быў значна старэйшы за яе. Але відавочна, што ў далейшым іх сямейным жыцці гэта была некепская пара, і Ягайла кахаў сваю жонку, вельмі моцна перажываў, калі яна памерла заўчасна ў 1389 годзе. Саюз паміж
Польшчай і Вялікім княствам літоўскім быў саюзам як дынастычным, калі бралі шлюб абодва кіраўнікі дзяржаваў, так і саюзам дзяржаўным. Мэтай было адно змагання з тэўтонскім ордэнам і таксама хрышчэнне Літвы. Рэч у тым, што яшчэ з 13 стагоддзя тэўтонскі і лівонскі ордэны яны паставілі сабе за мэту і захапіць як мага больш дзяржаўных земляў Вялікага княства літоўскага з мэтай хрышчэння паганскага насельніцтва, якое там пражывала. Гэту падставу для інвазіі, для агрэсіі супраць Вялікага княства літоўскага патрэбна было пераадолець. І Польшча тут была як найлепшым саюзнікам. Таму відавочна, што Ягайла, абвясціўшы сябе вярхоўным князем Літвы, каралём Польшчы, вярхоўным князем Русі, ён станавіўся кіраўніком адначасова вялізнай дзяржавы, якая была адной з найбольшых ва ўсходняй Еўропе. Аднак насамрэч гэта дзяржаўная унія, яна не была увасоблена ў жыццё. І заставаліся дзве дзяржавы, каралеўства польскае і Вялікае княства літоўскае. Больш за тое, у Вялікім княстве літоўскім пачалася другая грамадзянская вайна, таму што супраць Ягайлы, супраць яго уніі з Польшчай выступілі князі Андрэй Альгердавіч Полацкі, які заключыў саюз з лівонскім ордэнам і смаленскім князем, і адначасова з трох накірункаў пачаў ваяваць супраць Ягайлы. Ягайла на той момант быў ужо ў сталіцы Польшчы ў Кракаве і сваім намеснікаў пакінуў роднага брата Скіргайлу, альбо ў праваслаўі Івана. І вось гэты Іван, ён змагаўся з Андрэем Альгердавічам, ён змагаўся з магістрам тэўтонскага ордэна, ён змагаўся з смаленскім князем Святаславам. Вельмі цікавы момант, што гэта грамадзянская вайна, якая працягнулася 2 гады, спустошыла ўсходнія землі Вялікага княства літоўскага, аднак тым паўстанцам, якія выступілі супраць Ягайлы, яна не прынесла выніку. Скіргайла іх перамог, і такім чынам адбылося замацаванне улады Ягайлы над гэтымі землямі. Вельмі важным аспектам было тое, што саюзнікам Андрэя Альгердавіча быў князь Вітаўт. Вітаўт Кейстутавіч, бацьку якога задушылі слугі Ягайлы яшчэ ў 1382 годзе. Ён увесь час імкнуўся аднавіць уладанне бацькі, але на той момант яму не ўдалося. Андрэй Альгердавіч ён апынуўся ў турме ў Кракаве, а Вітаўт апынуўся за межамі Вялікага княства літоўскага ва ўладаннях лівонскага ордэну. У 1387 годзе Ягайла, які апанаваў вярхоўную ўладу, які перамог сваіх праціўнікаў у другой грамадзянскай вайне, ён прыступае да рашэння важнага пытання хрышчэння Літвы. З Польшчы, з Нямецчыны, з іншых заходнееўрапейскіх краінаў запрашаюцца біскупы, запрашаюцца прапаведнікі, місіянеры, якія прыязджаюць у даволі вялікай колькасці на тэрыторыі сучаснай паўднёвай Літвы і сучаснай паўночнай Беларусі, каб праводзіць хрышчэнне. Збіраюцца вялікая колькасць народу, кожнаму новахрышчанаму давалі 2 кашулі і давалі крыжык. І гэта хрышчэнне яно праводзілася даволі мірным шляхам, таму што у адрозненні, напрыклад, ад хрышчэння Русі князем Уладзімірам, тут кроў не пралівалася. Гэты акт хрышчэння быў такой ключавой падзеяй усяго кіравання Ягайлы ў Вялікім княстве літоўскім. Было заснавана некалькі біскупстваў. Больш дакладна было заснавана біскупства ў Вільні, якое ахоплівала вялікую тэрыторыю, і біскупства ў Наваградку, былой сталіцы Вялікага княства літоўскага. Пачаліся стварацца новыя парафіі, пачалі стварацца будучыя касцёлы, закладацца іх падмуркі. Спачатку будаваліся драўляныя касцёлы, пазней будаваліся ўжо мураваныя касцёлы. І ў гэтым сэнсе Вялікае княства літоўскае яно станавілася дзяржавай, дзе была вялікі ўплыў каталіцкай царквы. Рыма-католікі на той момант складалі значную частку знаці, эліты Вялікага княства літоўскага. Вось гэты акт хрышчэння ён паслужыў таму, што пазней прывядзе Вялікае княства літоўскае ў такі вось умоўны клуб заходнееўрапейскіх манархіяў, прызнаных папам рымскім. На той момант у заходняй Еўропе, у свеце хрысціянскім было такое правіла, што кожны каранаваны манарх, кароль ці князь ці герцаг, ён меўся атрымаць ухвалу і дабраславенне пантыфіка папы рымскага, каб ягоная ўлада лічылася легітымнай. І вось Вялікае княства літоўскае паступова далучаецца да гэтых заходніх дзяржаваў. Далей выступае на гістарычную арэну Вітаўт.
Вітаўт, які доўгі час быў у тэўтонскім ордзене, ён нават пакінуў двух сваіх дзяцей, Івана і Юрыя, у якасці закладнікаў таго, што ён будзе вечным саюзнікам ордэна. Пасля таго, як ён атрымаў перамогу і стаў вялікім князем літоўскім, падманутыя тэўтонскія рыцары атруцілі ягоных дзяцей, і больш ён дзяцей ужо не меў. Такім чынам, Вітаўтавічаў больш не нарадзілася, і дынастыя па ягонай лініі яна спынілася. А вось такую плату аддаў Вітаўт за сваю карону. Аднак за гэта давялося яшчэ і вельмі моцна пазмагацца. Рэч у тым, што ўжо з 1389 году Вітаўт выступае ўзброеным шляхам супраць Ягайлы. Вайна ідзе 2 гады, і ў канцы 1391 году Ягайла пачынае разумець, што без дамовы з Вітаўтам яму ўладу ў Вялікім княстве літоўскім утрымаць не ўдасца. Ён пасылае паслоў да Вітаўта. Вітаўт пераходзіць на бок Ягайлы, ён паліць замкі тэўтонскага ордэна каля Гародні і яшчэ некалькі замкаў. Ён знішчае тэўтонскае рыцарства і становіцца саюзнікам Ягайлы. Ён падпісвае дамову ў востраве у жніўні 1392 году. Востраў гэта такі маёнтак каля Ліды недалёка. І згодна з гэтым Ягайла перадае сваю вярхоўную ўладу Вітаўту у Вялікім княстве літоўскім. Такім чынам Ягайла застаецца каралём польскім, а Вітаўт становіцца вялікім князем літоўскім. У тагачасных дакументах Супремус дукс Літванія, вялікі князь літоўскі. Адбылося такі падзел улады паміж стрыечнымі братамі. І вось Вітаўт ён пачынае умацоўваць усё Вялікае княства літоўскае, таму што пасля грамадзянскай вайны, пасля некалькіх грамадзянскіх войнаў было вельмі складана зразумець, што робіцца на ўскраінах. Пачынае збіраць землі, аднаўляць сваю ўладу на Смаленшчыне, на Браншчыне, пачынае праводзіць усходнюю палітыку і пачынае рыхтаваць паход супраць татараў, супраць Залатой Арды. Гэты паход быў пачаты ў 1399 годзе. 1399 год гэта год вялікай трагедыі ў жыцці Вялікага княства літоўскага. Таму што 12 жніўня ў бітве на рацэ Ворскле два татарскія ханы, Эдыгей і Цімур Кутлух, яны нанеслі вялізнае паражэнне войску Вітаўта. У той бітве загінула некалькі дзесяткаў князёў беларускіх. Загінула мноства баяраў, шляхты, жаўнераў, якія складалі сапраўды цвет рыцарства. І Вітаўт сам вымушаны быў з невялікай колькасцю целаахоўнікаў уцякаць, і ён сам ледзьве не загінуў. Пасля гэтай паразы Ягайла ўзмацніў на яго ціск і прымусіў заключыць другую унію з Польшчай у 1401 годзе ў Вільні. Гэта унія ўвайшла ў гісторыю пад назвай Віленска-Радамская унія, і Вялікае княства літоўскае абавязалася не выбіраць сабе вялікага князя літоўскага ў выпадку смерці Вітаўта без згоды Ягайлы. Гэта унія яна яшчэ больш прывязала Вялікае княства літоўскае да Польшчы з аднаго боку, а з іншага боку, канешне, быў працяг той палітыкі, якую праводзіў Ягайла яшчэ пачынаючы з Крэўскай уніі. Вось такі урок атрымаў Вітаўт, урок, прычыны якога былі ў вельмі вялікай самаўпэўненасці. Вітаўт, атрымаўшы ўсю ўладу ў Вялікім княстве літоўскім, ён фактычна стварыў вялізную і моцную армію, вялізную моцную дзяржаву, і ён сур'ёзна не ставіўся да праціўніка татараў. Ён даў магчымасць злучыцца абодвум войскам татарскіх ханаў і разлічваў іх разграміць адным ударам. Вось гэта недаацэнка праціўніка прывяла да трагічных наступстваў. Дарэчы, вось гэты урок Вітаўт добра засвоіў, што пакажа будучая Грунвальская бітва ў 1410 годзе. Але падзеі развіваюцца далей, пачынаюцца такая вайна на ўсходзе. Вельмі цікавы момант, што Вітаўт вось пасля гэтай бітвы ён ажаніўся з дачкой маскоўскага князя Васіля Дмітрыевіча, Соф'яй. Ён узяў з ёй шлюб і такім чынам зрабіў Маскву сваім саюзнікам. Саюзнікам, які дапамог у нейкім сэнсе яму далучыць Смаленскае княства часткова спачатку, а пасля і канчаткова ў 1404 годзе, і дапамог забяспечыць мір на ўсходніх рубяжах. Пасля гэтага, пасля 1404-5 году Вітаўт пачаў заходнюю палітыку, і заходняй палітыкай яго было змаганне з тэўтонскім ордэнам. Тэўтонцы на той момант занялі Жамойць, занялі Добжынскую зямлю, Памор'е, і былі адначасова ворагамі Польшчы і Вялікага княства літоўскага. Баявыя дзеянні ішлі з пераменным поспехам.
аж до 1409 году, калі пачалася Вялікая вайна. Вось эта Вялікая вайна, яна прывяла да аб'яднання і злучэння сілаў вялікага князя літоўскага Вітаўта і караля польскага Ягайлы. Вельмі цікавы момант, што ў той час у Чэхіі пачалася рэфармацыя. Пачалася рэфармацыя, ці протарэфармацыя, кажуць навукоўцы, дарэфармацыя з пропаведзі Яна Гуса. Яна Гус, які быў святаром Бэтлеемскай царквы, ён абвясціў, што каталіцкая царква яна патрабуе глыбокіх рэформаў і вяртання да Бібліі. Ён выступіў супраць індульгенцыі. І чэхам, тым, якія выступалі як прыхільнікі вучэння Яна Гуса, кароль Ягайла і каралева Ядвіга дазволілі вучыцца ў Кракаўскім універсітэце. Чэшскія эліты, чэшскія святарства і чэшскія навукоўцы яны былі вельмі прыхільныя да польскага каралеўства. І таму ў вайне з Тэўтонскім ордэнам яны выступілі на баку Польшчы і вялікага княства літоўскага. Нават кіраўнік будучага гусіцкага войска Ян Жышка, ён прысутнічаў на Грунвальдскім полі. Вось такім чынам утварылася гэта такая кааліцыя Чэхі, каралеўства польскага і вялікага княства літоўскага супраць Тэўтонскага ордэну. Тэўтонскі ордэн падтрымлівала большасць дзяржаваў Заходняй Еўропы. Яго падтрымліваў імператар Святой Рымскай імперыі нямецкай нацыі Жыгімонт Люксембургскі. Падтрымліваў нават кароль Чэхіі фармальна, Вацлаў IV. Падтрымлівалі кароль Францыі, падтрымлівала ўся хрысціянская Заходняя Еўропа і пасылала сваіх рыцараў у войска Тэўтонскага ордэну. Такім чынам мы можам сказаць, што Еўропа падзялілася на дзве часткі. Частка была на баку саюзнікаў, частка была на баку Тэўтонскага ордэна. Вырашальная бітва адбылася 15 ліпеня 1410 году пад Грунвальдам. Сёння гэта ў Ольштынскім ваяводстве Польшчы. Грунвальд гэта невялічкая вёска, якая была на шляху войскаў каралеўства польскага і вялікага княства літоўскага, якія ішлі да сталіцы Тэўтонскага ордэну горада Мальбарка. Мальбарка ці Марыенбурга па-нямецку. Вось каля гэтай вёскі сустрэліся два войскі. Войска каралеўства польскага складалася з 50 харугваў, вялікакняскае 40 харугваў, а войска Тэўтонскага ордэна налічвала 51 харугву. Аднак тэўтонцы яны былі значна лепш узброеныя і харугвы іх былі значна больш шматлікія. Плюс яны ўжо выкарыстоўвалі найноўшую тэхналогію гарматы і агняпальную зброю ў палявой бітве. Вось гэтыя два войскі яны сышліся і поля бітвы выбраў Ульрых фон Юнгенген, магістр Тэўтонскага ордэну. Вельмі цікавае апісанне бітвы ў беларускіх летапісах, у польскіх хроніках. Ягайла доўгі час не хацеў пачынаць бітву, ён увесь час маліўся. Храністы апісваюць, што ён маліўся некалькі гадзінаў. І гэтай малітве ён прасіў Господа, каб бітвы не было, не пралівалася хрысціянская кроў, а каб спрэчка была вырашана мірным шляхам. Аднак, калі ўжо ўзышло сонца, пачаўся гарачы дзень, мясцовасць была балоцістая, было вельмі шмат мошак, розных аваднёў, сляпнёў, якія кусалі коней, і было немагчыма ўжо стаяць далей. Тэўтоны яны ніякім чынам не ішлі на мірныя перамовы. Было зразумела, што бітву патрэбна пачынаць. Распачала яе літвінская конніца. Лёгкія літвінскія коннікі разам з татарамі яны атакавалі немцаў. Частка з іх правалілася ў воўчыя ямы, якія выкапалі нямецкія ландскнехты перад бітвай. Частка была забіта каменнымі ядрамі. Немцы паспелі даць 2 залпы, але большасць іх дасягнула пашыхтаваных нямецкіх рыцараў і пачалася бітва. Бітва працягвалася цэлы дзень. Яна была адной з самых крывавых у гісторыі сярэднявечнай Еўропы. Дзякуючы 3 палкам Аршанскаму, Смаленскаму і Мсціслаўскаму войска Вялікага княства літоўскага пазбегла акружэння і само перайшло ў наступленне. Пасля таго, як ліцвіны вытрымалі націск тэўтонаў, у наступленне перайшлі і польскія войскі. Было створана 2 такія катлы, у якіх акружылі нямецкія войскі, былі знішчаны. Загінуў сам вялікі магістр. Гэта было паразай, поўнай паразай, за якую былі адслужаны вялікія малебны. Вось тагачаснай мовай кажучы, што Ягайла і Вітаўт яны загадалі адразу ж арганізаваць найвялікшае служэнне пад адкрытым небам. Быў пастаўлены вялікая колькасць намётаў. Служэнне яно пачалося з пахавальнай імшы па забітых і працягвалася падзякай Богу за перамогу. Усё войска сабралася разам у малітве. Некалькі дзён хавалі загіблых, і пазней войска Вялікага княства літоўскага і каралеўства польскага рушыла на
Маренбург. Сталіцу тэўтонскага ордэна ўзяць не ўдалося і быў заключаны Торунскі мір у 1411 годзе. Тэўтонскі ордэн захаваўся, ён не знік з палітычнай мапы свету, але вельмі моцна быў аслаблены. І вось пасля Торунскага міру 1411 году пачынаецца вельмі цікавыя падзеі. Вітаўт, ён становіцца адным з наймагутнейшых кіраўнікоў і ўладароў Еўропы, ён звяртае ўвагу на Чэхію, на гусіцкую Чэхію. Ён разумее, што Вялікае княства Літоўскае ўсё грамадства раздзеленае паміж праваслаўем і каталіцызмам. У 1413 годзе у горадлі над Бугам была заключана чарговая, ўжо трэцяя унія паміж Польшчай і Вялікім княствам Літоўскім. Згодна з гэтай уніяй займаць дзяржаўныя пасады ў Троцкім і Віленскім ваяводствах, галоўных ваяводствах Вялікага княства Літоўскага атрымалі толькі каталікі. Праваслаўны мітрапаліт Фоцій, ён не прыязджаў у Вялікае княства Літоўскае, ён сядзеў і меў сваю рэзідэнцыю ў Маскве. Такім чынам, усе асноўныя канфесійныя цэнтры яны апынуліся за межамі Вялікага княства Літоўскага. Вітаўт пачынае разважаць пра гусітаў. І ў тым жа 1413 годзе ён запрашае і дае ахоўную грамату прапаведніку з Чэхіі Гераніму Пражскаму. Геранім Пражскі – гэта выдатны мысліцель, выдатны навуковец і разам з тым глыбока веруючы хрысціянін. Ён вучыўся ў Кембриджы, там, дзе пазнаёміўся з рукапісамі перакладу Бібліі на ангельскую мову Джона Вікліфа. Ён прывёз гэтыя рукапісы ў Прагу і пазнаёміў з імі Яна Гуса. Ян Гус пасля знаёмства з перакладам Вікліфа пачаў перакладаць Біблію на чэшскую мову. Ён быў чалавекам, які выкладаў шэраг тэалагічных дысцыплінаў у Пражскім універсітэце. Ён займаў прафесарскую кафедру. Вось такога чалавека запрашае Вітаўт прапаведаваць. Ён дазваляе яму пропаведзь у Вільні, сталіцы Вялікага княства Літоўскага, у Віцебску і Полацку. Магчыма, ён прапаведуе і ў іншых гарадах. І становіцца зразумелы намер Вітаўта. Вітаўт, які ў той момант быў заклапочаны тым, што ў яго самога няма дзяцей, і што Вялікае княства Літоўскае пасля яго смерці можа апынуцца ў руках чалавека ці людзей, якія не будуць працягваць ягоную палітыку. Ён пачынае разумець, што патрэбна глыбокае рэфармаванне ў самім грамадстве. І вось гэта пропаведзь Гераніма Пражскага, яна паклала пачатак евангельскаму руху ў Вялікім княстве Літоўскім. Далей болей. У 1420 годзе чэхі запрашаюць Вітаўта стаць каралём. Каралём рэфармаванага чэшскага каралеўства. На той момант ужо не было ў жывых не Яна Гуса, якога спалілі ў Канстанцы на саборы ў 1415 годзе, ні Гераніма Пражскага, які падзяліў лёс свайго настаўніка і свайго паплечніка Яна Гуса і быў спалены ў 1416 годзе. Адбылося вынішчэнне чэшскай эліты, але, нягледзячы на гэта, чэхі яны працягвалі змагацца за сваю веру, за веру евангельскую, і так называлася ў той момант, і працягвалі змагацца супраць крыжовых паходаў, таму што папа рымскі арганізаваў крыжовыя паходы супраць Чэхіі. І яны звярнуліся да таго чалавека, які аказваў прыхільнасць чэшскаму народу, чэшскай царкве, чэшскаму каралеўству, да вялікага князя літоўскага Вітаўта. Як не дзіўна, Вітаўт пагадзіўся. Ён пасылае туды 5000-е войска на чале сваім пляменнікам Жыгімонтам Карыбутавічам. Беларускія жаўнеры пераходзяць праз польскае каралеўства. Ягайла дазваляе вось гэты пераход і ўваходзяць на тэрыторыю Чэхіі. Прага выратавана. У 1422 годзе Жыгімонт Карыбутавіч ад імя Вітаўта карануецца і становіцца каралём рэфармаванай Чэхіі. Фактычна гэта быў першы рэфармацыйны кароль у Еўропе. І ў гэтым сэнсе вялікая беларуская дыяспара, яна застаецца ў Празе. У Празе застаюцца тыя, хто прыйшоў з Жыгімонтам Карыбутавічам. Частка з іх ажанілася з чэшкамі. Там у Празе заснавалі цэлую вялікую такую калонію беларускую ці ліцвінскую. Гэта тлумачыць, дарэчы, і той факт, чаму менавіта ў Прагу паехаў Францыск Скарына друкаваць Біблію на беларускай мове. Барацьба за Чэхію вядзецца з пераменным поспехам, аднак Прага трымаецца. Чэхі ўтвараюць такі першы евангельскі горад, табар, называюць ад гары Фавор,
адкуль узнёсся Ісус Христос. Вось гэты табар яны ствараюць па новых правілах, па правілах першахрысціянскай царквы. Яны ствараюць сваё войска, народнае войска, дзе і шляхціцы, і мяшчане, і сяляне яны маюць аднолькавыя правы. Чэхі робяць незвычайныя рэчы з тым, каб пабудаваць новае грамадства на новых абноўленых евангельскіх прынцыпах. І ва ўсім гэта удзельнічаюць выхадцы з Вялікага княства Літоўскага, нашыя сучасныя продкі сучасных беларусаў. І ў гэты час Вітаўт вырашае ажыццявіць сваю галоўную мару, а яго мара была ператварыць Вялікае княства Літоўскае ў каралеўства. Ён часткова адмаўляецца ад саюзу з чэхамі. На нейкі момант ён перапыняе афіцыйную падтрымку, хоць войскі ліцвінскія там застаюцца, але ён ідзе на перамовы з імператарам Святой Рымскай імперіі Жыгімонтам Люксембургскім і выпрошвае праз яго ў папы рымскую карону. Ён збірае вялікі з'езд у Луцку ў 1429 годзе, і дзе гэту карону павінны ускласці на яго біскупы, і каб ён стаў манархам, роўным усім каталіцкім каралям. Аднак ягонай мары не ўдалося збыцца. Мы не ведаем чаму. Магчыма, таму, што ён мог бы каранавацца і ў Празе, быць чэшскім каралём і каралём Вялікага княства Літоўскага. Ён не пайшоў на такі смелы крок, ён пайшоў па звычайнай такой традыцыі стаць каталіцкім манархам. Цяжка было чакаць ад яго на той момант іншага нейкага рашэння. Аднак гэты крок відавочна не ўдаўся. 2 разы ён запрашаў пасланцоў, ужо карону нават нібыта везлі, але не давезлі. Не дачакаўшыся кароны, у кастрычніку 1430 года ён памірае. І не пакінуўшы пасля сябе нашчадкаў, ягоная карона пераходзіць да ягонага стрыечнага брата Баляслава Свідрыгайлы. І вось Баляслав Свідрыгайла, ён таксама імкнецца выкарыстаць рэлігійную карту. Ён імкнецца да таго, чаго баяўся Вітаўт. Ён становіцца на бок праваслаўнай царквы. Ён кажа, што праваслаўную царкву прыгнятаюць, і праваслаўнае рыцарства, праваслаўных баяраў, праваслаўная шляхта яны знаходзяцца ў занядбанні. Пачынаецца канфлікт з Польшчай, пачынаецца грамадзянская вайна ўнутры Вялікага княства Літоўскага. Грамадзянская вайна ідзе 5 гадоў. Супраць Свідрыгайлы выступіла вялікая апазіцыя на чале з братам Вітаўта Жыгімонтам Кейстутавічам. Вырашальная бітва паміж імі адбылася ў 1435 годзе, 1 верасня, на рацэ Святой каля гораду Велькамір. Гэта бітва ўвайшла у аналы гісторыі Вялікага княства Літоўскага як самая крывавая бітва, дзе брат забіваў брата. Таму што з аднаго боку Ліцвіны і з другога боку Ліцвіны, і загінула толькі 13 князёў Вялікага княства Літоўскага. Сам Свідрыгайла быў разбіты, ён уцёк, але уратаваў сваё жыццё. Ён спачатку схаваўся ў Полацку, у Полацак яго не хацеў выдаваць, пазней жа Полацк перайшоў на бок Жыгімонта. І такім чынам Жыгімонт Кейстутавіч стаў кіраўніком Вялікага княства Літоўскага. Жыгімонт Кейстутавіч, які патрэбна было чакаць, пачаў помсціць праваслаўным. Ён пачаў вязеніць і караць смерцю праваслаўных князёў, праваслаўных баяраў, праваслаўную шляхту. У выніку супраць яго была складзена змова, на чале якой стаў Александр Чартарыйскі, праваслаўны князь, і шляхціц Скабейка. У 1440 годзе у Троках, у замку, яны праніклі ў пакоі Жыгімонта і забілі яго. Жыгімонт Кейстутавіч быў забіты змоўшчыкамі. І вось так трагічна скончылася эпоха пасля Вітаўта Вялікага. Яна скончылася вайной паміж каталікамі і праваслаўнымі. Яна скончылася змовай і забойствам Вялікага князя Літоўскага, і яна скончылася вельмі трагічнымі падзеямі ўнутры самога грамадства Вялікага княства Літоўскага. Гэта быў першы такі урок гісторыі, які паказаў слушнасць стратэгіі Вітаўта, і вельмі вялікае шкадаванне пра тое, што гэта стратэгія яна не прынесла плёну. Што ж далей адбывалася? Далей карону Вялікага княства Літоўскага узяў на сябе, ці яна была ўскладзена на 13-гадовага падлетка, сына Ягайлы і Соф'і Гальшанскай, Казіміра. Рэч у тым, што Ягайла перажыў усіх сваіх жонак апроч апошняй. Вось ягоная апошняя жонка, Соф'я Гальшанская, каралева польская, яна была вельмі маладая, ёй быў 16 гадоў, яму было 76. І у іх нарадзіліся 3 сыноў. 3 сыноў, адзін з іх памёр у маладыя гады, а 2 астатніх яны засталіся жыць. Гэта Казімір і Уладзіслаў. Казімір ён стаў вялікім князем літоўскім, а Уладзіслаў стаў каралём
польскім. У 1440 годзе 13гадовы юнак ён становіцца вялікім князем у краіне, у якой недавно была грамадзянская вайна, грамадства якой расколата на дзве часткі і якая знаходзіцца ў вельмі складаных адносінах як з захадам, так і з усходам. Казімір быў мудрым палітыкам. Адным з такіх асноўных ягоных крокаў, які ён зрабіў, гэта выдаў прывілей 1447 году. Гэта прывілей ён паклаў пачатак беларускаму парламентарызму. Ён прыйшоў да высновы, што патрэбна аб'яднаць шляхту абодвух канфесіяў, і праваслаўных, і каталікоў. Нават ён пазней, у яго будзе такая ідэя стварыць унію, каб была унія паміж гэтымі цэрквамі. Паколькі ідэя была палітычная, яна не мела такога поспеху, але ён запачаткаваў тое, што пазней стала соймам. На пачатку гэта была такая установа, як паны рада, дзе розныя прадстаўнікі розных земляў, розныя князі, яны павінны былі супольна прымаць рашэнні пра падаткі. Вялікі князь літоўскі адмаўляўся ад свайго права, выключнага права збіраць падаткі і устанаўліваць іх памер. І такім чынам вось грашовае пытанне пры Казіміры яно прывяло да стварэння такога беларускага перадпарламенту, што вялікі князь літоўскі, калі ён хацеў павялічыць падаткі ці іх сабраць на звычайны падатак, ён павінен быў склікаць паны раду і не мог прыняць гэта без рашэння князёў. У 1468 годзе Казімір выдае судзебнік. Судзебнік, паводле якога разбіраліся асноўныя спрэчкі паміж шляхтай, паміж кіраўнікамі княстваў, паміж кіраўнікамі намесніцтваў. Вось гэты судзебнік, ён быў на беларускай мове складзены, і ўпершыню пісанае права яно ахоплівала ўсе сферы жыцця грамадства. Быў створаны кодэкс, першы кодэкс вялікага княства літоўскага. У гэты час адбыліся надзвычайныя падзеі, надзвычайнай важнасці. Быў канчаткова пераможаны тэўтонскі ордэн. Ён канчаткова быў пераможаны толькі ў 1466 годзе. Ён стаў васалам Польшчы. Вялікае княства літоўскае апынулася ў даволі такой бяспечнай сітуацыі. З захаду і з усходу быў усталяваны мір. Увядзенне пісанага права яно прывяло да таго, што законнасць і справядлівасць яна была усталявана ўнутры краіны. І таму вось Казімір Ягайлавіч, які кіраваў 52 гады ажно ў вялікім княстве літоўскім, ягонае княжанне фактычна не прывяло да нейкіх такіх вялікіх і маштабных войнаў. Тое, што патрэбна было вялікаму княству літоўскаму, гэта міжрэлігійны мір ён дасягнуў, і ён дасягнуў міру паміж часткамі грамадства, паміж ліцвінамі і русінамі. Вялікае княства літоўскае з'ядналася, злучылася ў адзіную такую супольнасць, і нават навукоўцы кажуць, што тады пачала фармавацца беларуская народнасць. Аднак вельмі цікавы момант тое, што Казімір Ягайлавіч ён праглядзеў небяспеку на ўсходзе, небяспеку Масквы. Маскоўскае княства, якое пасля захопу туркамі Канстантынопаля ў 1453 годзе абвясціла сябе трэцім Рымам, пачало ўсё больш і больш прэтэндаваць на землі вялікага княства літоўскага. Што такое тэорыя трэцяга Рыму ці ідэя трэцяга Рыму? Рэч у тым, што ўжо пры Іване III Васілевічы, які ажаніўся з дачкой апошняга візантыйскага імператара Соф'яй Палеолог, пры маскоўскім двары пачала фарміравацца такая ідэя, што Масква — гэта адзіная хрысціянская дзяржава ў свеце. Маецца на ўвазе сапраўды хрысціянская. Таму першы Рым, які быў Рым у Італіі, вось гэта рымская імперія і рымская царква, яны адышлі ад Бога, і таму яны палі пад ударамі варвараў яшчэ у пачатку сярэднявечча. Другі Рым, які быў значна больш хрысціянскі, значна больш праўдзівейшы, гэта Канстантынополь. Аднак і Канстантынополь, і візантыйскае праваслаўе, яно было вельмі моцна папсаванае ерассю лацінства. І таму Бог пакараў Візантыю, і яна была захоплена мусульманамі. І вось толькі Масква засталася самай чыстай, самай святой, самай хрысціянскай дзяржавай, выключнай дзяржавай, і яна на сябе бярэ функцыю трэцяга Рыму, трэцяга сусветнага цэнтру хрысціянства. І вось гэта месіянская такая ідэя Масквы, яна апанавала маскоўскімі элітамі, і Масква у першую чаргу выставіла прэтэнзіі на тыя землі, дзе жывуць праваслаўныя. Ужо Іван III Васілевіч, які княжыў з 1462 па 1505 год,
Ён заявіў, што пад абаронай Масквы знаходзяцца ўсе праваслаўныя ў свеце. Ну, значыць, і праваслаўныя Вялікае княства Літоўскае. А на нашых землях была вялікая колькасць праваслаўных. У гэты час у Вялікім княстве Літоўскім ніхто сур'ёзна не ўспрымаў. Лічылася, што Масква, якая сама знаходзіцца пад уладай Залатой Арды, не можа прэтэндаваць і сур'ёзна быць суперніцай Вялікага княства Літоўскага. Аднак у 1480 годзе Масква выходзіць з-пад улады Залатой Арды, яна захоплівае Новгарад, яна захоплівае вялікія землі Пскоўшчыны, Разаншчыны, яна захоплівае Цвер, галоўнага саюзніка Вялікага княства Літоўскага, і ператвараецца з маленькага васальнага княства ў даволі буйную еўрапейскую дзяржаву. Масква пачынае прэтэндаваць на тыя землі, якія знаходзяцца пад уладай праваслаўнай царквы. Масква не выпускае ад сябе мітрапаліта, і мітрапаліт кіеўскі ён знаходзіцца ў Маскве. І вось усё гэта фактычна прагледзеў, ці нейкім чынам не заўважыў Казімір Ягайлавіч. У выніку, адразу пасля яго смерці, а ён памёр 7 ліпеня 1492 году, на другі дзень маскоўскія войскі перайшлі мяжу Вялікага княства Літоўскае і пачалася вайна. Пачалася жудасная вайна, якая прывяла да паразы. Рэч у тым, што усходнія князі на ўсходніх землях, такія як Можайск, Вязьма, Дарагабуш, гэтыя ўсе князі былі падкуплены Масквой, і яны перайшлі на бок ворага. Яны перайшлі разам з войскамі, з княствамі. Вялікае княства Літоўскае не здолела абараніць гэтых земляў. У выніку наступнік Казіміра, яго сын Аляксандр Ягайлавіч, ён вымушаны быў прасіць міру. Мір быў заключаны праз 2 гады ў 1494 годзе, і вялікі князь Літоўскі ажаніўся з дачкой маскоўскага вялікага князя Івана Аленай. Як высветлілася, нават гэты шлюб Масква пачынала выкарыстоўваць як такі прэтэкст для ўмяшання ва ўнутраныя справы Вялікага княства Літоўскага. Аляксандр быў каталік, яна была праваслаўная. Прасілі шлюбу у папы рымскага, папа рымскі дазволіў браць шлюб, мітрапаліт таксама дазволіў, але ўжо праз 2 гады пасля заключэння гэтага шлюбу Алена заявіла, што яе прымушаюць пераходзіць у каталіцызм і што імкнуцца усялякім чынам пазбавіць магчымасці наведваць праваслаўныя цэрквы. Хоць іх было даволі шмат, і ў самім вялікакняскім палацы была праваслаўная капліца. Гэта стала нагодай для другой вайны. Другая вайна пачалася ў 1500 годзе. У 1500 годзе вялізнае маскоўскае войска на чале з ваяводам Дзмітрыем Шчэнем перайшло мяжу Вялікага княства Літоўскага і рушыла ў накірунку на Воршу. Яны абмінулі Смаленск на Ворша, пазней на Менск. Ворша, Барысаў, Менск. Было відавочна, што маскавіты, якія сабралі 40-тысячнае войска, у іх ёсць вельмі сур'ёзны намер, каб захапіць як мага больш усходніх земляў Вялікага княства Літоўскага. У гэты час у нашай дзяржаве было толькі 4000 жаўнераў, якія былі падрыхтаваныя да бітвы. Іх павёў гетман Канстанцін Астрожскі. Сустрэліся яны на рацэ Вядрошы. Іх падзяляла рака. І Канстанцін Астрожскі ён сказаў, што многа непрыяцеля ці мала, але не біўшыся з ім назад не вяртацца. Ён прыняў рашэнне уступіць у бітву з ворагам, які ў 10 разоў перавышае колькасць нашых войскаў. Больш за тое, былі пакладзены 2 пантонныя масты. Войска Вялікага княства Літоўскае пераправілася праз невялікую рэчку і пачало атакаваць маскоўскія палкі. Маскоўцы на пачатку нават адступілі. Яны думалі, што гэта проста нейкі авангард, а за ім ідуць асноўныя сілы. І вось гэтыя смельчакі, яны настолькі моцна і настолькі зацята біліся, што яны перад пагрозай сутыкнення з асноўнымі сіламі яны пачалі адступаць. Але хутка яны зразумелі, што гэта і ёсць усё ліцвінскае войска. Пасля гэтага наша войска было акружана з усіх бакоў і фактычна знішчана. Сам гетман Канстанцін Астрожскі патрапіў у палон і знаходзіўся там 7 гадоў. Будучы маскоўскі князь Васіль III Іванович, ён імкнуўся перацягнуць яго на свой бок. Ён разумеў, наколькі таленавіты гэты палкаводзец, наколькі ён вялікі патрыёт сваёй краіны. Ён казаў: ну ты ж праваслаўны, стань на бок мой, пачні служыць мне, і я дам табе княскі тытул, я дам табе значна больш, чым ты маеш у Вялікім княстве Літоўскім. Але гетман Канстанцін Астрожскі так і не перайшоў на бок Масквы, і больш за тое, вылучыўшы
такі зручны момант, з Вологды ён уцёк і вярнуўся ў Вялікае княства Літоўскае, дзе ўжо наступны вялікі князь літоўскі Жыгімонт I стары вярнуў яму званне гетмана. Аднак гэта будзе пазней. А пакуль што вайна была зноў прайграная. У 1503 годзе быў заключаны чарговы мір, паводле якога ўся ўсходняя мяжа Вялікага княства Літоўскага яна была далучана да Масквы. Маскоўская дзяржава значна вырасла ў сваіх памерах, а Вялікае княства Літоўскае значна зменшылася. Гэты час быў увогуле часам крызісу ва ўсім заходнім свеце. Адначасова з такой эпохай адраджэння, якая адкрыла геній італьянскі, геній Флоренцыя, Мікеланджела, Леонардо да Вінчы, там, дзе быў тварыў Рафаэль, гэтая эпоха суправаджалася вялікім заняпадам хрысціянскай маралі. Гэта эпоха авіньёнскага палону папаў і пасад папы рымскага перавезены ў Францыю. Пасля ён вярнуўся назад у Італію, дзе была вельмі сур'ёзная праблема з індульгенцыямі і адначасова ўзрастала турэцкая пагроза, мусульманская пагроза. Гэта быў этап, калі быў вялікі духоўны пошук, як увогуле ўратаваць хрысціянскую цывілізацыю. У гэты перыяд Вялікае княства Літоўскае ўваходзіла вельмі аслабленым. Нягледзячы на ўсялякія высілкі нашай эліты, нягледзячы на ўсялякія імкненні з'яднаць, злучыць грамадства, грамадства заставалася раз'яднаным паміж усходам і захадам. Кіраванне Александра Ягеллончыка яно было ў нечым такім і паспяховым. Ён перамог татараў пад Клецкам у 1506 годзе, але даволі маладым памёр. Новы вялікі князь літоўскі Жыгімонт I стары, сын Казіміра Ягайлавіча, уступіўшы на пасад, ён адразу сутыкнуўся з мяцяжом, мяцеж Міхайла Глінскага. Гетман Вялікага княства Літоўскага, які кіраваў войскам, які перамог татараў пад Клецкам, падняў мяцеж супраць свайго караля і Вялікага князя Літоўскага. Адбылася чарговая грамадзянская вайна. Этой грамадзянскай вайне, канешне, былі зацікаўлены толькі ворагі Вялікага княства Літоўскага. Грамадзянская вайна ішла роўна год. У выніку Міхайла Глінскі пацярпеў паразу і ўцёк у Маскву. У Маскве яго прынялі вельмі добра. Новы маскоўскі князь Васіль III Іванович нават узяў за жонку дачку Міхайла Глінскага, Алену Глінскую, якая пазней стане маці Івана Жахлівага, маскоўскага цара. І паяднаўшыся з Міхайлам Глінскім, Васіль III, ён пачынае чарговую атаку на Вялікае княства Літоўскае. І трошкі перанесшыся з Вялікага княства Літоўскага ў сталіцу Польшчы Кракаў, мы можам сказаць, што менавіта ў час, калі ішла гэта грамадзянская вайна ў Вялікім княстве Літоўскім, калі быў самы цэнтр мяцяжа Міхайла Глінскага, там, у Кракаўскім універсітэце, вучыцца адзін студэнт з Полацку, якога звалі Францыск, прозвішча яго было Скарына. Ён паступіў на факультэт вызваленых навукаў і, атрымаўшы ў 1508 годзе бакалаўрскую ступень, ён пачынае займацца справамі навукі і пазней зацікавіўся перакладам Бібліі на беларускую мову. Менавіта ў гэты час складаны, у гэты час, калі адбывалася раскол у грамадстве, там дзесьці мы казалі пра правідэнцыйную гісторыю. Я ўпэўнены, што гэта сапраўды быў Божы такі провід на польскай зямлі, пазней на італьянскай зямлі, а пазней на чэшскай зямлі. Пачынаецца справа з перакладам Бібліі на беларускую мову. Нагадаю, што выхадцы з Беларусі, у прынцыпе, займаліся перакладамі Бібліі на беларускую мову яшчэ і раней да Скарыны. Але Скарына пазнаёміўся з друкарскай справай. Пакінуўшы на хвіліну Скарыну, мы да яго яшчэ вернемся і зробім пра яго цэлую такую вялікую частку нашай лекцыі. Мне хочацца сказаць, што Масква у час пасля мяцяжу Міхайла Глінскага яна пачынае ставіць сабе за мэту захоп Смаленска. Смаленск яны называлі брамай Літвы, усходняй брамай, і калі удасца захапіць Смаленск, гэта атрымалася бы фактычна выйсці на наўпроставую дарогу на Полацк, на Вільню, на Менск. І больш за тое, у 1512 годзе
У тым годзе, калі Францыск Скарына, абараняе доктарскую ступень, маскоўскаму князю Васілю III удалося заключыць самую важную дамову з Максіміліянам Габсбургам. І такім чынам маскоўскі князь і імператар нямецкі яны аб'ядналі свае высілкі супраць Вялікага княства Літоўскага і каралеўства польскага. Над радзімай Францыска Скарыны навісла смяротная небяспека. Паўстала пытанне проста пра існаванне Вялікага княства Літоўскага і каралеўства польскага. Як гэта адбывалася і што было, як эта пагроза рэалізавалася ці не рэалізавалася, мы даведаемся трошкі пазней. Дзякуй за вашу увагу.